А Крэсціна гэта, відаць, самае самотнае месца, дзе людзям найбольш дрэнна, чым у калоніі, чым у турме. Ну, я гэта проста перакананы, таму што ёсць што з чым параўнаць. Канешне, это такія ўмовы, як для жывёлы. Я гэта не перабольшваю, я правёў 15 дзён у камеры на дваіх, а там было заўсёды там 15-16 чалавек. Канешне, складана людзям, якія ў першы раз трапляюць у такую сітуацыю. Мне было лягчэй, мне было прасцей. Было цяжка, але я зыходжу з прынцыпа, тое, што нас не забівае, робіць нас больш моцным. І самае каштоўнае, што я бачыў за гэты 30 дзён, гэта людзі. Я, калі была ў мяне фізічная магчымасць, недзе прыкладна каля 60 чалавек, а прайшлі праз мяне, праз нашы камунікацыі, я б бацькам кожнага з іх паціснуў руку, абняў бы маці і сказаў, што у вас годны сын. Людзі там супер, проста. Я радуюся за Беларусь, што цешуся, што ёсць такія людзі. Ну, калі гаварыць пра журналістаў, гэта Алесь Селіч, гэта Іволін Саша з Чеснок з трыбуны. Гэта з Еўрарады Арцём Маёраў. А так, гэта абсалютна розныя людзі, недзе больш за дзясятак, гэта айцішнікі. Шчыра кажучы, да апошняга я не ведаў, выйду, не выйду. Якбы за гэты час я да шмат чаго ўжо прывык. Ну, спадзяюся заўсёды на лепшае. Ну, мяне спусцілі ўніз, я выканаў некія працэдуры, падпісаў некія там паперы за перадачы, якія да мяне не дайшлі. Таксама за тое, што я быццам бы атрымаў рэчы, хаця мне нічога не аддалі. Ну і затым мяне проста пасадзілі ў легкавы аўтамабіль і проста вывезлі. Я нават не ведаў куды, бо праз нейкі час мне проста паклалі галаву ўніз, і я нічога не бачыў. І проста высадзілі недзе на ўскрайку, як аказалася, сляпянкі. І ось я проста звярнуўся да людзей, папрасіў, каб яны выклікалі таксоўку, і я дома. І вельмі рады. Я хачу сказаць, ну, усім, хто быў са мной, я пастараюся напісаць, узгадаць прозвішчы і яшчэ раз сказаць, што не трэба рабіць зараз. Не трэба насіць перадачы, бо іх прымаюць, але ні адзін не атрымоўвае вашых перадач. Не траціце свой час, асабліва тыя, хто жыве за межамі Мінска, гэта рабіць не трэба. Спрабуйце пісаць, пісьмы нікому не даходзяць, але хай бачаць, што ёсць салідарнасць, што гэта патрэбна людзям. Ну і усе гаварылі прывітанне родным. Гэта тое, чаго не хапае. Учора малады хлапец, якому 19 гадоў, якому далі там 30 сутак. Ну, людзі сядзяць абсалютна ні за што, таму што садзіць людзей там за пагоню альбо за бела-чырвона-белыя там шкарпеткі, ну гэта проста алагічна. Дык вось ён проста плакаў. Ён плакаў, таму што яму не ўдасца здаць экзамен, а ён закончыў зараз коледж, 4 гады навучаўся, і вось проста атрымоўваецца як бы ў трубу, ён плакаў, таму што ён падвёў сваю маці. Ну, вот такія некія думкі, яны роюцца ў галаве, але я думаю, што тыя, хто думае, што праз вот эту сістэму зневагаў, яны дасягаюць выніка абсалютна не. Гэта не тыя людзі. Гэта не тыя людзі. Я не бачу ні аднаго, хто б расчараваўся ў тым, што ён рабіў. Вот грамадзянская пазіцыя людзей, яна моцная. На што трэба яшчэ звярнуць увагу, я там спрабаваў працаваць, я правёў больш за 10 фокус-групаў па праекту Канстытуцыі Новай Беларусі, і гэта было супер, гэта было вельмі важна, і было цікава атрымаць рэфлексію розных людзей, розных пакаленняў, рознага ўзросту, розных прафесій. І, ну, акрамя гэта мы праводзілі і абсалютна некія розныя іншыя дыскусіі на самыя разнастайныя тэмы. Вот гэта было цікава, гэта было важна, і гэта, што я яшчэ сабе ў плюс